Крах суперпраекту Лукашэнкі, які стаў фінансавай прорвай без дна. Як ён латае дзіркі ад бюджэту да ідэалогіі, што азначаюць прызначэнне новага віцэ-прэм'ера і міністраў. Гэта «Прасвет на Белсаце», з вами Сергей Пеляса. І сёння мы таксама абмяркуем, як памылка ператварыла Беларусь у базу для расійскіх ударных дронаў. Ацэнім, навошта чыноўнікі ў беларускіх рэгіёнах кінуліся масава замаўляць бронекамізэлькі. Як Лукашенко можа дапамагчы Трампу пасля вайны з Іранам? І што будзе, калі адзіны сябар рэжыма УЕЗ знікне? А са мной у студыі ўжо мой калега Зміцер Міцкевіч. Прывітанне, Зміцер. Вітаю. Зміцер, давай пачнем моцна, так як мы з тобой любім. Я ведаю, што ты падрыхтаваў цікавую такую крынжовую заяву Лукашэнкі, якая вот толькі што сёння прагучала, так? Та, тут якраз адбылася нарада, там, дзе Лукашенко правёў чарговае прызначэнне сваіх чыноўнікаў, але, мне здаецца, вельмі характэрную рэч ён прагаварыў, якая паказвае не толькі агулам праблемы гэтага рэжыму, але і сам узровень ведаў Лукашэнкі пра цяперашнюю сітуацыю. Давайте-ка послухаем. Что касается нашей идеологической составляющей, война, идет война, пока на идеологическом фронте. Может быть, и слава Богу, будем пока воевать. Вы видите, что иногда недобросовестно с нами поступают, как YouTube или какой-то там, каналы какие-то там. Ну, что, вы люди опытные, и часто об этом сами говорите, и не только известные нашей передачи у Эйсмонта, я наблюдаю за рассуждениями вашими, это прекрасно знаете, идет война. И должен сказать, это тема администрации президента, у нас не все хорошо здесь. Зміцер, ну, раней Лукашенко казаў, што ён чытае TikTok, хаця гэта сервіс інтэрнэт з відэа, там, ну, няма што чытаць. А тут ён кажа, мне што там паведамілі, што штосьці з Ютубам нейкім там праблемы. Вот твоя реакция на такую заяву? Он разумее в ogóle про YouTube это про што і што там за праблемы? Вось у гэтым падобная сітуацыя, што чалавек, які кіруе краінай у 21 стагоддзі, не разумее, што такое YouTube, як гэта працуе, як увогуле гэтыя тэхналогіі, што з сабой уяўляюць. Я нават не кажу пра нейкія глыбейшыя механізмы. І менавіта таму на гэтым фоне вельмі забаўна выглядае енк лукашысцкай прапаганды аб тым, што трэба зачыніць YouTube, трэба заблакаваць яго, каб у Беларусі не было. То бок гэтыя людзі, якія аб гэтым пішуць, нават не разумеюць увогуле, што яны пішуць, што YouTube проста так, як паказала практыка, заблакаваць нельга. Што заблакаваць можна толькі весь Google цалкам, разам з усімі сервісамі. Так. І падобна, што в Беларусі, там, дзе карыстальнікаў YouTube даволі шмат, гэтага рабіць не будуць, хаця магчымасці для гэтага ёсць. Справа ў тым, што гэта, па-першае, дорага, па-другое, все ж такі таксама рэжыму Лукашэнкі патрэбна нейкім чынам утрымліваць гэтую зваротную сувязь. А праз іншыя сервісы з беларусамі зваротная сувязь збольшага не працуе. Ну, іх увогуле з гэтым так, быў такі праект, ёсць нават відэа Бел, але гэта для таго, каб сабраць весь гэты крынж прапагандысцкі в адным месцы, як бы, і можна было на нейкіх там палітінфармацыях працаўнікам паказваць. Так. Слухай, ну давай пракаментуем самае шокуючае прызначэнне. Гэта прызначэнне былога міністра інфармацыі Марата Маркава, вядомага прапагандыста, прызначэнне яго міністрам культуры. Прычым ён, як сам Лукашенко заявіў, ён сам як бы прасіўся, відаць, каб навесці парадак. Як табе той факт, што палкоўнік Маркаў будзе цяпер загадваць музеямі, тэатрамі, кіно? Я думаю, што ён прасіўся ў першую чаргу таму, што месца больш хлебнае, падобна, таму што можна там пачаць выпрошваць грошы на іншыя праекцікі. В інфармацыйнай сферы яны вот там запусцілі пэўны праект з расейцамі, гэта медыахолдынг, штосьці падобнае, а тут падобна спадар Маркаў пачуяў, што можна асвоіць яшчэ крышачку бюджэтаў, таму што Лукашенко быў незадаволены працай гэтага беларусфільма. Лукашенко пра гэта таксама сказаў на гэтай нарадзе, што вот кіно, маўляў, мы там загубілі. Я працытую, да. Лукашенко заявіў, што кіно гэта адно з найважнейшых мастацтваў і дадаў, на жаль, гэта не я сказаў. Ну, ён тут парафразаваў вядомую цытату Владзіміра Леніна, Ульянова, так? Ну, на жаль, гэта не ён сказаў. Так, вот. На жаль, не Ленін. На жаль, да. І глядзі, як бы, ну,
для Лукашенко, як чоловіка советської школи, Саўковага по своей психологии, зразумела, что такое кино. Ну, кино это важно. Ну, Ленин же сказал, что кино важно. Так. Значит, и нам важно. Але кино лукашистское, это провал за провалом. Яны за что яны не возьмутся? За кино, за сериал. У іх выходит некий саўгас вось лукашэнкаўскі, так? Але Маркаў сапраўды, ён адчуў вось гэта веянне, так? І сам Лукашенко, вот я дазволю яшчэ працытую, што, маўляў, крэсла гэта больш сур'ёзнае. То есть министр информации гэта менш сур'ёзнае, а министр культуры гэта больш сур'ёзнае. Значит, праблем там больш, так? Крэсла больш сур'ёзнае, і ў ранейшых, як бы раней у міністраў не атрымлівалася. Але што не атрымлівалася в культуры? Што? Ну, Загнаць в стойла, на пляц ці што? А для Лукашэнкі просто культура гэта таксама ідэалогія. Для яго гэта ўсё выключна і як і інфармацыя разглядаецца в адным і тым жа фармаце. Што гэта стварэнне ідэалагічна выверанага прадукта, які будзе ўсхваляць Лукашэнку як айца нацыі, там і каго заўгодна. То бок ён гэта бачыць выключна такім чынам. Ну і тут падобна. Дзеянні Маркава яму падабаюцца, напэўна, перадачу ягоную ён там глядзеў, і яму вот стала зразумела, што ну вось, напэўна, трэба гэта маштабаваць, хай цяпер гэты Маркаў кіно здымае, умоўна кажучы. Пасадзім яго ў фатэль, і хай цяпер робіць тое ж самае. То бок, значыць, яму адпавядае тая інфармацыйная палітыка, якая праводзілася, і ўвогуле тая праца, якую гэты Маркаў вёў на пасадзе гэтак званага міністра інфармацыі. І гэта все якраз укладваецца в эту парадыгму менавіта фармавання ідэалогіі, бо рэжым Лукашэнкі яе за столькі гадоў не змог сфармуляваць, так яны не змаглі стварыць увогуле падмурак для гэтай ідэалогіі, а гэта ў прынцыпе немагчыма. Это немагчыма, тому што ідэалогія это нейкая штучная з'ява, якая, ну, яны могуць вечна яе ствараць или ніколі не створаць. Наколькі важна вось тое, што Марат Маркаў, гэта вайсковец, цэлы палкоўнік. То бок вайсковец былы будзе кіраваць культурай. Прапагандыст былы, які запісваў вось гэтыя скандальныя інтэрв'ю з Пратасевічам, калі пасадзілі самалёт, менавіта Маркаў з ім запісваў з атрыманым Пратасевічам, там, дзе вот Пратасевіч быў такі напужаны, так? І ён з ім запісаў гэта інтэрв'ю. Вось гэта што азначае? Гэта што будзе нейкая мілітарызацыя культуры? Будзе нейкая псіхалагічная апрацоўка з дапамогай культуры адбывацца, яна ўжо адбываецца. А гэта будзе мілітарызацыя культуры ў лукашысцкім сэнсе гэтага слова. То бок, значыцца, будзе далейшая карупцыя, кумаўство, імітацыя бурнай дзейнасці, і нічога не будзе адбывацца. То бок, выдадуць максімум які-небудзь там прадукт нізкай якасці, Маркаў гэтым асабіста пахваліцца, скажа, што ўсё добра, паглядзіце, галоўнае, каб Лукашэнку асабіста спадабалася. То бок, значыць, можа быць там чарговае кіно нейкае пра другую сусветную, як яны любяць, і на гэтым скончыцца. Бо іншага яны нічога стварыць проста не здольныя. Ну, таму што ў іх, ну, вот як палякі кажуць, дзве левыя рукі. Вот гэта насамрэч менавіта пра гэтых персанажаў. Яны нічога стваральнага, нічога вартага зрабіць не здольныя, што яны ўжо даказалі за 30 гадоў. Ну і таму тут проста магчыма далейшая гэтая стагнацыя, распільванне бюджэтаў. Але менавіта, што тут вот пад гэтыя праекты бюджэты крыху большыя, ну і падобна, што Маркаў зараз выб'е сабе нейкую, ну вот, на хлебушак з маслам і кавалачак каўбаскі. Давай яшчэ некалькі словаў скажам пра прызначэнне новага віцэ-прэм'ера. Гэта Александр Терехаў, чалавек са сферы ЖКГ. Ён віцэ-прэм'ерам будзе, які адказвае за транспарт, ЖКГ, будаўніцтва. Такое ўражанне, што у рэжыма вось гэта сфера таксама як бы падгарае, вось калі так калаквіяльна казаць, да, што ёсць куча праблем і патрэбны тэхнакрат, такі стары конь дасведчаны, які навядзе парадак у гэтым. А што мы маем? Ізаляцыя Беларусі, то бок, не гледзячы на то, што Лукашенко кажа, мы транзітная дзяржава, але транспартныя калідоры ў Беларусі яны не працуюць. Поўнач-поўдзень не працуе, мяжа з Украінай цалкам амаль што закрыта. Толькі пешы пераход ёсць там каля Маларыты адзін, да? Чыгуначнае спалучэнне ёсць, дарожныя пераходы на мяжы з Польшай, частка з іх закрытая. На мяжы чэргі. То есть фактычна вось гэты накірунак гэта ўсход, да? Як ты думаеш, ці гэта вось проста такая чарговае ператрахванне, ракіроўка, што любіць Лукашенко рабіць?
Да? Ці за гэтым нешта большае стаіць, за такім прызначэннем старога тэхнакрата? Зноў жа, для рэжыму Лукашэнкі зараз праблемы ЖКХ даволі сур'ёзныя. Увогуле у іх з інфраструктурай Старэе всё, праблемаў больш. Так, таму што, па-першае, частка рамантавалася і аднаўлялася на еўрапейскія грошы, якіх цяпер няма. Выдаткоўваць на гэта яны не збіраюцца, зразумела ж. Таму яны будуць спрабаваць латаць нейкім чынам і гэтак далей. Ну, увогуле зараз бачна, што па ўсёй Беларусі пытанні з інфраструктурай вельмі сур'ёзныя. Все гэта пагаршаецца, ну, таму што рэжым Лукашэнкі пра гэта не тое, каб асабліва і дбаў, да? Для іх больш важны нейкія асабістыя рэчы. Так што тут гэта два такіх фактары. Па-першае, канешне, гэта спроба звярнуць большую увагу менавіта на гэтага кшталту праблемы. З другога боку, все ж такі, ну і таксама, да, вось гэтае класічнае ператасоўванне кадраў. Зміцер, у нас яшчэ крыху часу застаецца. Давай закранем тэму вось гэтую маніпуляцыі журналісцкай, дзе Беларусь стала базай для расійскіх дронаў. Так? У нас ёсць цытата, бо з'явілася дзіўная сітуацыя, калі прэзідэнт Украіны Зеленскі ў канцы сакавіка зрабіў адну заяву, а адно з медыяў перекруціла гэту заяву, стварыўшы з Беларусі ледзь не плацдарм для наступу на Польшчу і Украіну. Давайте паслухаем арыгінальную цытату прэзідэнта Украіны і потым гэта абмяркуем. Ми діяли і ліквідували відповідні антени. Зараз від нашої розвідки ми маємо інформацію, що Росія збирається і надалі використовувати територію Білорусі та ще тимчасово окуповану територію України для будівництва наземних станцій управління безпілотниками дальньої дії. Відповіді на це будуть і будуть відчутні. Глядзі, прэзідэнт Украіны зрабіў заяву про то, што ў Беларусі Расія плануе збудаваць ці там размясціць сістэмы па кіраванні беспілотнікамі далёкага дзеяння. Ну, хутчэй за ўсё гаворка ідзе пра шахеды. Так. Ці збольшага пра шахеды, так? Але праз 2 тыдні з'яўляецца публікацыя ў Forbes, это вядомае амерыканскае выданне, дзе аўтар Марк Тымніцкі, украінец, перекручвае гэту інфармацыю і піша, што гэта азначае хутчэйшы час падлёту да Украіны, што ўвогуле там будуць нейкія базы, і што гэта можа быць пагроза таксама для Польшчы. Гэтую інфармацыю, ну бо гэта ж Forbes, гэта аўтарытэтнае выданне, падхоплююць іншыя медыі, в тым ліку в Польшчы, в Украіне, і мы маем тыповую журналісцкую маніпуляцыю, можа быць нават несвядомую, дзе аказваецца, што Зеленскі заявіў, што будуць нейкія аб'екты ці станцыі па наведзенні дронаў, а у медыасферы выходзіць, што там будуць базы для расійскіх дронаў. Так? Вось твоя ацэнка гэтай сітуацыі, гэтага ўкіду. Тут хутчэй гэта проста неразуменне было такое, да, што значыць гэтая станцыі кіравання, бо насамрэч, што такое база па запуску дронаў? Яны ж гэтыя дроны чым і адрозніваюцца, і чаму гэтая зброя такая эфектыўная, што ніякай-то базы разгорнутай не трэба, што ты можаш запусціць адкуль заўгодна практычна. То бок там не трэба нейкую взлётна-пасадачную паласу будаваць для гэтага. І таму якраз калі расейцы захочуць эскалаваць в кірунку краінаў захаду і таксама, напрыклад, зменшыць там падлётны час да Украіны, то ніхто не будзе там ствараць нейкую вялізную інфраструктуру на тэрыторыі Беларусі. Гэта можна все проста прывесці, хутка разгарнуць і запусціць. А вот тое, што гэтым кіраваць зручней, каб было, і перанакіроўваць, напрыклад, гэтыя дроны ў працэсе ўжо палёту, размяркоўваць на тыя мэты, якія патрэбныя расійскаму кіраўніцтву, то гэта якраз так. Гэта сапраўды тое, што яны пабудавалі і што яны хочуць. Зміцер, давай выкарыстаем яшчэ вось гэты першы час нашай размовы, хвілінку часу, так, і пазней трохі карацей паразмаўляем. Бо у нас яшчэ одна тэма невялікая засталася, звязаная з гэтай, бо увесь час ідзе нагнятанне вакол Беларусі. І бачна, што рэальная сітуацыя ў Беларусі з бяспекай, так, яна кепская, але яна не такая кепская, як часамі малююць, як в гэтай гісторыі з дронамі. Так. Бо там уже загалоўкі былі «Расія даціскае Беларусь», там зараз будуць дроны. Але от рэальная праблема, якая ёсць, журналісты Люстэрка заўважылі, што чыноўнікі ў беларускіх рэгіёнах, прынамсі ў 3, Столін, Івацевіч і Глыбокая, масава закупляюць бронекамізэлькі. На твою думку, навошта гэта? Это прычым сотні. Там Так, Столін это сотні, Івацевіч 800, сотні. так. Дзеля чаго гэта робіцца? Гэта падобна для тэрытарыяльнай абароны.
Падобна, што гэта таксама спроба, па-першае, ну, конечно, паказаць, што вось нешта робіцца. Лукашенко сказаў, што трэба рыхтавацца да надыходзячых там баявых дзеянняў там, ці штосьці такое, ну вось такім чынам рыхтуюцца. А па-другое, гэта можа быць таксама нейкі схематоз, таму што закупаецца ўсё ў адной і той жа фірмы, якая не так даўно з'явілася. Гэта не нейкі там супер вытворца, які там ужо знакаміты і гэтак далей. Увогуле выглядае гэта крышачку дзіўна. Але тое, што вот яны раптоўна кінуліся закупляць гэтыя бронекамізэлькі, якія, дарэчы, падобна на зніжцы зараз у гэтай самай кампаніі, як мы таксама з табой паглядзелі, калі рыхтаваліся да гэтага эфіру. І насамрэч тут можа быць вось два гэтых фактара. Першы, гэта імітацыя нейкай дзейнасці, паказаць, што глядзіце, мы рыхтуемся, вот у нас такія закупкі адбываюцца, мы тут рыхтуем гэтыя войскі тэрытарыяльнай абароны, можа быць, будзем ім там нават выдаваць гэтыя бронекамізэлькі, но з другога боку падобна. Гэта таксама схема зарабіць грошай і аднаму, і другому боку. Зміцер, ну я думаю, што праз пару месяцаў мы ўбачым, як чыноўнікі бегаюць, а можа не ўбачым, спадзяюся, што ўбачым, бегаюць в гэтых бронекамізэльках з цяжкімі плітамі. Зараз перейдем до сюжета, і потым яшчэ вернемся до нашай размовы. Любимое детище Лукашенки не вытрымала конкуренции. Белорусская национальная биотехнологичная корпорация тоне у стратах, а держава вымушаная заливать пожар бюджетными миллионами. Ракетное паліва у дзіравы трактар. Менавіта так эксперты апісваюць сённяшні стан БНБК. Грандыёзны праект, які меў стаць сімвалам тэхналагічнага прарыву Лукашэнкі, ператварыўся ў фінансавую прорву. Сёння комплекс застаўся без расходных матэрыялаў, без рынкаў збыту і без эфектыўнага менеджменту. Што гэта? Фатальная памылка планавання ці чарговая схема па асваенні грошай, якая лопнула, як мыльная брубалка? Разбираемся о анатомии одного из самых дорогих провалов режиму. Ну что дальше ты, Нель? Привет, дорогой. А далей толькі страты і асабістыя крыўды. Есть существенные недоработки и проблемы по загрузке мощностей завода, сбыту готовой продукции. До настоящего времени на полную загрузку мощностей биохимического и комбикормового производства так и не вышли. Целевые показатели производственной программы не достигнуты, сохраняется острый дефицит оборотных средств. Беларуская нацыянальная біятэхналагічная карпорацыя церпіць крах. Прадукцыя дзейных у яе межах 16 заводаў не патрэбная на міжнародным рынку. Насамрэч, гэта было прадбачальна яшчэ на этапе афіцыйнага запуску комплексу. Тут варта патлумачыць, што некаторыя заводы працавалі ўжо ад 21 году. У лістападзе 22-го ён пампезна адкрыўся. А ўжо на пачатку 23-го Міністэрства сельскай гаспадаркі і харчавання падзялілася вынікамі працы за мінулы год. Выпуск прадукцыі менш удвая ад запланаванага аб'ёму. Прыбытак 40%. Мы конкуруем на знешнім рынку, а 80% павінна было ісці на знешні рынок, в першую чаргу у Россию, з буйнымі кітайскімі вытворцамі. Што такое кітайскі вытворца? Звычайны, нармальны. Ён у 3 разы больше за БНБК, у яго танная зерня, танная энергія, і агулам яго сабекошт яго меншы, чым у БНБК. То бок БНБК у момант яго стварэння і не магло быць прыбытком. На будаўніцтва і запуск комплексу Кітай выдаў Беларусі $600 мільёнаў ільготнага крэдыту. Пазней звыш за 75 мільёнаў рознымі траншамі БНБК атрымаў ад рэспубліканскага бюджэту. Что в этой ситуации делает руководство? Идет привычным путем с протянутой рукой за дополнительной государственной поддержкой. Напоминаю, в который раз. На это денег в бюджете нет и не будет. Комплекс мае ад 3 до 5 аналагаў ва ўсім свеце. Гэтак пазіцыянавалі ў Беларусі БНБК пры адкрыцці. І гэта сапраўды хай-энд, то бок прэміяльная вытворчасць, якая немагчымая без мільярдных субсідыяў і расходных матэрыялаў прэміум-класу. І што яшчэ істотна, яе існаванне немагчымае пад санкцыямі, якімі цяпер абкладзены рэжым Лукашэнкі, тлумачыць навуковец, хімік-фармацэўт Сергей Бессараб. БНБК перапрацоўвае дарагое харчовае збожжа, і гэта ў краіне з хранічным дэфіцытам збожжа, то бок першая экзістэнцыйная памылка. У дадатак дабівае ўсё і рынкавы фактар. Завод будавалі гіганцкі экспартны хаб. Рэнтабельнасць біявытворчасці, яна наўпрост залежыць ад загрузкі біярэактараў. То бок бактэрыі павінны працаваць бесперапынна на 100% магутнасці. І як толькі санкцыі закрылі замежныя рынкі, ўсё абрынулася, а
сабекошт прадукту стаў катастрафічным. Патрэбны амерыканскія, еўрапейскія хроматаграфічныя смолы, фільтры мембраны, дакладныя датчыкі. То бок зрыў паставак гэтага імгненна проста прыпыняе цыкл і зводзіць эканоміку ў мінус. Ва ўмовах, калі экспарт не ратуе прадпрыемства, адказнасць за прыбыткі павесілі на, так бы мовіць, айчыннага пакупніка. Аграпрадпрыемствы набываюць камбікармы і прэміксы для свіней, птушкі і быдла. Але гэта не ратуе ні прадпрыемствы, ні жывёлу ад падзяжу. Гэта, ведаеце, як ліць ракетнае паліва ў дзіравы бок паламанага трактара, чакаючы, што ён паляціць на Марс. Гэта абсурд. Гэтыя вось усе грошы, яны мусілі пайсці выключна на укараненне пратаколаў біябяспекі, на нармальныя сушылкі для збожжа і заробкі ветэрынарам і за інжынерам. Юрыдычна БНБК дзее ўжо 10 гадоў. 8 з іх яго кіраўніком быў Данііл Урыцкі. Насамрэч, гэта Даніяр Усенаў, былы прэм'ер Кыргызстану, які ў рэвалюцыю 2010 года збег у Беларусь разам з былым прэзідэнтам. У 24-м, калі дзяржава павялічыла сваю долю з 34 до 77%, а Урыцкаму Усенаву зменшылі заробак, ён назваў гэта абразлівым. А потым звольніўся. Цяпер у комплексе дзее не рада дырэктараў, а рада назіральнікаў. А прадпрыемства працягвае, як і пры Урыцкім Усенавым, каціцца ў яму. Сергей Бесараб прагназуе пераход да больш простай вытворчасці. Александр Кнырович раіць прадаць комплекс Кітаю, калі тыя яшчэ возьмуць. Зміцер, ну, такое ўражанне, што гэты БНБК – гэта такі тыповы прыклад карго-культу. Нейкую такую копію будуюць чагосьці, што ёсць на Захадзе ці в Кітаі, і калі ты збудуеш копію, ну, яна павінна запрацаваць, так? Але не ўлічылі тое, што Беларусь у ізаляцыі знаходзіцца, няма эфектыўнага менеджменту, бо Лукашенко всіх сам прызначае па нейкіх сваіх крытэрыях, і чамусьці прызначылі былога прэм'ер-міністра Кыргызстана, які прабыў там некалькі месяцаў прэм'ераў і мусіў уцякаць разам з Бакіевым в Беларусь. Ну, які ён менеджер? Прычым тут да БНБК вогуле, так? Тэхналогіі таксама патрабуюць адкрытых межаў, добрых кантактаў з Захадам, ну, альбо хаця б з Кітаем. А в той жа час сам Кітай дае на гэта крэдыт, і Кітай з'яўляецца галоўным канкурэнтам. Ну, от што з гэтым рабіць цяпер усім? Далей пампаваць туды бюджэтныя грошы? Я сабе просто уяўляю кітайцаў, якія адразу бачылі, што гэта правальны праект, і ніякага толку з гэтага не будзе. Адставілі Лукашенко. І яшчэ на гэтым і заробяць. То бок яны яшчэ, ну, вот самі гэтыя абарыгены несуць ім фактычна гэтыя грошы. Ну, гэта просто цырк на самой справе, таму што яскравы прыклад, вот як тое самае кумаўство, як тыя самыя схематозы, выведзеныя просто, ну, ўжо тут в абсалют, бо это ж агромныя памеры бюджэтаў. Так. Сотні мільёнаў долараў. Так, і вот вынік, ну, адпаведны, таму што калі ты будуеш, ну, спрабуеш вынайсці кола, пры гэтым карыстаешся не агульнымі нормамі, да, вот ёсць круглае кола, а ты, не, вот мы квадратнае пабудуем, не едзе. Ну, добра, тады трохвугольнае пабудуем, зноў не едзе. Але вот круглае ніякім чынам не хочаш будаваць. Так. Вот гэта тое, што адбываецца менавіта з такімі праектамі. Таму што, зноў жа, тут не варта скатываться в то, что, ну, вот, все державные проекты кепские. Не, ну, бывают поспеховые державные проекты. Не, мы гэтага не кажем, конечно, зразумела, мы гэтага не кажем. Ну, потому что шмат прыкладаў, яны могуць быць парк высокіх тэхналогій. Парк высокіх тэхналогій – это добры прыклад. Ну, увогуле, калі ёсць нармальны менеджмент, калі ёсць невмешальніцтва ў справы саміх прадпрыемстваў, калі ты просто ставіш кіраўнікоў, яны займаюцца сваёй справай. Ёсць, тут зноў жа, беларускі военно-прамысловы комплекс взять, там ёсць паспяховыя прадпрыемствы, которые реально круто працуюць. Але гэта, ну, вот той прыклад, калі ты спрабуеш перапісаць законы рынка, але... Ну, і той прыклад, калі палітыка забівае эканоміку, калі палітыка пачынае кіраваць эканомікай, а не рынок, так? Вось мы маем такі прыклад. Сябры, мы яшчэ не развітаемся, у нас яшчэ будзе некалькі тэмаў, мы са Змітром яшчэ абмеркуем, тому заставайцеся, калі ласка, і наступна наша тэма звязаная з Іранам. Трамп здае назад, часовае перамір'е паміж ЗША і Іранам вярнула танкеры ў Хурмузскую пратоку, але паставіла пад удар рэпутацыю Вашынгтона як гаранта бяспекі. Пакуль Белы дом супакойвае сваіх выбарнікаў танным палівам, Тэхеран патрабуе рэпарацыяў і адмены санкцыяў. Ці сапраўды гэта мір, альбо проста гульня словаў, на якой нехта зарабляе мільярды?
Конец цивилизации отменяется. США, Иран и Израиль обвясцілі аб часовым прыпыненні агню і ідуць на перамовы. Дональд Трамп заявіў, што США гатовы прыпыніць удары па Іране пры ўмове, што будзе гарантаваны бяспечны праход танкераў з нафтай праз Хурмузскую протоку. У Ірану апетыт значна большы. Сярод умоваў, прапанаваных рэжымам аятолаў, гарантыі ненападу з боку США, захаванне кантролю над Хурмузскую протокою, дазвол на узбагачэнне ўрану, адмена санкцыяў, выплата кампенсацыі. Калі паглядзець на гэтыя 10 пунктаў, якія зараз агучваюцца ўсімі сусветнымі сродкамі масавай інфармацыі, там проста прапісана капітуляцыя Трампа. Бо ўсе мэты, якія былі пастаўлены перад гэтай вайной, зноў заўважым, акрэсленыя яны нідзе не былі. Так каб Трамп ці Злучаныя Штаты, ці Злучаныя Штаты з Ізраілем падалі свае мэты адным спісам. Такога не было, увесь час змянялася. Пакуль гаворка пра 2 тыдні перамір'я, падчас якога будуць дасягнутыя канчатковыя дамоўленасці. Аднак абодва бакі заяўляюць пра сваю перамогу. Найвышэйшая рада нацыянальнай бяспекі Ірану агучыла пра перамогу адразу пасля выступу Трампа. Як толькі Іран адкрыў Хурмузскую протоку, цэны на паліва адразу пайшлі ўніз. А ростам цэнаў на паліва былі незадаволеныя выбарнікі Трампа. Бачым, што светам пачынаюць кіраваць словы. Так, ранее ўсё ж таки за дзеяннямі была перавага, а цяпер словы. Сказалі слова, опанькі, кошты на нафту пайшлі ўніз. Там адмовіліся ад сваіх слоў, кошты на нафту пайшлі ўверх. Дарэчы, цудоўная гульня для тых, хто у тэме, для тых, хто мае інсайды і хто можа лёгка нажыцца на гэтых спекуляцыях. Аб'ектыўна пра перамогу гаварыць зарана. Па-першае, працэс перамоваў можа быць сарваны. Ізраіль ужо нанёс удары па Лівану, нягледзячы на перамір'е. Па-другое, мэты гэтай спецаперацыі саюзнікаў США і Ізраілю фактычна не былі дасягнутыя. Трамп кажа, што яму ўдалося разблакаваць Хурмузскую протоку, але да пачатку вайны яна была свабодная для пераходу танкераў, а тут раптам вайсковы канфлікт паказаў, што Іран можа кантраляваць і протоку, і цэны на нафту. Усе пишуць, Іран верне сабе кантроль над Армузскай протокай. Пардон, калі Іран меў кантроль над ёй? Ён ніколі да гэтага канфлікту не меў кантролю над Армузскай протокай. І, уласна кажучы, гэты сюрпрайз, што ён можа яе мець, дзіўным чынам праявіўся толькі падчас канфлікту, хаця Квір праводзіў вучэнні па перакрыцці гэтай протокі за тыдзень, за 2 да пачатку баявой аперацыі. Слухайце, не сляпыя ж і не тупыя яны маглі пабачыць, што праводзяцца гэтыя падрыхтоўкі. Відавочна, што Іран і Аман будуць браць аплату за праход танкераў праз протоку. І так Трамп хацеў мець дзел на Блізкім Сходзе, а выглядае, што кан'юнктура змянілася. Аднак асноўны удар нанесены Іранам не па гаманцах заходняй цывілізацыі, а па тым, што архітэктура бяспекі, дзе США гарант міру, парушана. І што з гэтым рабіць, вялікае пытанне. Так, дзеянні Трампа ўжо нанеслі вельмі сур'ёзную, скажем так, шкоду, вельмі сур'ёзную страту сусветнай сістэме бяспекі і галоўнай веры ў гэтую сістэму з боку іншых актараў, як асобных краінаў, так і альянсаў, кшталту Еўрапейскага звязу, кшталту НАТО. Еўропе трэба думаць пра тое, як выбудоўваць сваю сістэму бяспекі без вялікага разліку на Злучаныя Штаты Амерыкі. Бо тут ужо, власна кажучы, Трамп столькі навараціў, што губляюцца ўсе спадзяванні там. У пунктах апублікаванай іранскую нацыянальную бяспеку, які Трамп назваў прымальнымі для працягнення перамоваў, выплата рэпарацыяў Ірану, змякшэнне санкцыяў, кантроль над Хурмузскай протокай, нават вяртанне да ядравай праграмы. Што праўда, апошні пункт ёсць у персідскамоўнай версіі прапановаў перамір'я, але быў выкрэслены з англійскамоўнай. Відавочна, іранцы будуць за яго чапляцца да апошняга. Дык якую перамогу пакажа Трамп сваім выбарнікам? Ці не выйдзе, што хваліцца можна будзе толькі прагрэсам у перамовах з Лукашэнкам. Але і Лукашэнка пабачыў, што ў сучасным свеце вырашаецца ўсё праз сілу. Таму трымацца будзе сваіх моцных сябрукоў Пуціна і Сі. Смітер, цяпер, калі Трампа будуць крытыкаваць і крытыкуюць адныя за то, што ён на такіх некарысных умовах пайшоў на перамір'я,
а з іншого боку будуть хвалити, тому що ну, Ормузька протока відкривається. Ось якая може бути роля Білорусі? Хай собі не самая важная у гэтай гульні, так? Але, може бути, гэта добры момант, каб перайсці да вызвалення чарговай групы палітычных вязняў і пахваліцца гэтым на фоне не вельмі ўдалай аперацыі ў Іране. Я думаю, што гэта чарговае заахвочванне для рэжыму Лукашэнкі. То, што, ну, глядзіце, то бок в Крамлі адназначна пасля гэтага адкрывалі шампанскае. О, паглядзіце. Так ён ні на што не здольны, яны нічога не могуць вырашаць. То бок яны не здольныя праводзіць тую палітыку, на якую самі падпісваюцца, якую нібыта самі хочуць экстрапаляваць па ўсім свеце. Ну, значыць, цудоўна, значыць, з імі трэба гуляць максімальна жорстка. То бок, значыць, далей можна спрабаваць на іх ціснуць, тому што ёсць фактары, якія на Трампа будуць уплываць далей, то бок тут і внутрыпалітычная сітуацыя, якой расейцы выдатна ўмеюць карыстацца. І таму тут і для Лукашэнкі гэта такія самыя сігналы, тому што ўсё ж такі ён вядзе сваю гэтую гульню ў рамках гульні расейскай. Адпаведна, таксама ён будзе спрабаваць вымусіць большых саступак для сябе з боку Злучаных Штатаў Амерыкі. Адпаведна, штатам трэба будзе больш ціснуць на Европу, могуць працягнуцца далейшыя пагрозы, што вот мы там выведзем войскі, мы ўжо ведаем, што Трамп пачынае такія размовы, Так, маўляў, сёння будзе размова з генеральным сакратаром НАТО Маркам Рютте про то, што США нібыта збіраюцца выйсці з НАТО. Так, ну, гэта ўвогуле тое, на што расейцы разлічваюць. То бок гэта будзе галоўнай, ну, калі такое раптам здарыцца, гэта будзе галоўнай геапалітычнай перамогай Пуціна. Ну і глядзі, Беларусь як плацдарм Расіі, тут вось в цэнтры ўсходняга флангу, яе роля і як бы рызыка патэнцыйнага канфлікту Расіі супраць НАТО павышаецца, бо і Лукашенко і Путін бачаць, што США слабыя досыць. Канешне, яны в сваёй парадыгме перакананыя ў тым, што Злучаныя Штаты Европу абараняць не будуць. Так. І таму яны ўпэўненыя ў тым, што трэба далей Европу працягваць атакаваць дзеля таго, каб, як кажа Лавров, нанесці ёй стратэгічную параду. Зміцер, у нас яшчэ будзе сюжэт пра выбары ў Венгрыі, якія пройдуць у гэтай выходнай. Давай крыху пракаментуем. Так? Вось уявім сабе, што Орбан прайграе. Хаця мы не ведаем выніку, так? Ці не будзе так, што і Лукашенко прайграе разам з ім? Ну, бо Лукашенко страціць свайго чалавека в Европе. Міністр Сіярто Орбановскі прилетаў у Мінск часта. Быў канал дыпламатычнай сувязі, так? Можна было штосьці пралабіраваць. Напрыклад, блакаду санкцыяў, альбо выведзенне кагосьці з-пад санкцыяў, так? Ну, мы ведаем... По-твойму, што яшчэ гэта можа памяняць? Ну, мы ведаем то, што Сіярта наўпростава дзейнічаў в інтарэсах Расійскай Федэрацыі. Як чалавек, который прасоўваў інтарэсы расійскай верхушкі в еўрапейскіх інстытутах. Таму для Лукашэнкі зразумела, што гэта таксама кепскія навіны, паколькі гэта быў момант таксама такой легітымізацыі. Да? То бок, гэта для яго было, што, ну, от глядзіце, з намі размаўляюць еўрапейскія дзяржавы. Сіярта з Орбанам гэта адвакаты Лукашэнкі, так, в пэўным сэнсе. І таксама як бы дэманстратары такой наяўнасці міжнародных стасункаў, тому што, ну, глядзіце, з намі в Европе размаўляюць, гэта таксама, гэта вот нібыта нашы еўрапейцы. Ну, але насамрэч, ну, хоць для Европы, там мусяць хоць за апошнія тыдні быць хоць нейкія добрыя навіны. Ну, можа быць, вот гэта будзе добрай навіной. Ну, будем сачыць за сітуацыяй на выбарах у Венгрыі, тым больш, што туды выязджае наш карэспандэнт, які на месцы будзе сачыць. Зміцер, на гэтым у нас час на размову скончыцца. Дзякую табе за твой каментар. Нагадаю, со мной в студии был мой коллега, войсковый оглядальник Дмитрий Мицкевич. А мы переходим менавіта до сюжета про выборы ў Венгрыі. Венгрыя ператварылася ва унікальны палігон, дзе інтарэсы Москвы і Вашынгтона упершыню супалі. Віктор Орбан ідзе на выборы пры падтрымцы і Крамля, і віцэ-прэзідэнта США Джей Ді Венса. Скандальныя злівы пра дапамогу Льву Путіну, выбухоўка каля газаправода і тога міратворцы. Хто стаіць за выбухамі каля гэтага газаправода, пра што Орбан шаптаўся з Пуціным у Петербургу і чаму Брюссель з жахам чакае вынікаў галасавання ў Венгрыі. Перадвыбарчая кампанія ў Венгрыі выйшла на фінішную прамую. Яна запомніцца небывалай колькасцю скандалу і рангам замежных палітыкаў, якія чамусьці прынялі ў ёй удзел. Віцэ-прэзідэнт США Джей Ді Венс таксама наведаў Будапешт з мэтай падтрымаць дзейнага прэм'ер-міністра краіны. Мы ж павінны зрабіць так, каб Віктор Орбан зноў быў абраны прэм'ер-міністрам Венгрыі, праўда? Венгрыя стала даследчым палігонам, дзе ранейшыя антыподы, Расія і США
салідарна падтрымалі нязменнага кіраўніка краіны Орбана ў супрацьстаянні з еўразвязам і Украінай. Ці станеце вы супраць бюракратаў у Брусэлі? Ці станеце за суверэнітэт і дэмакратыю? Ці станеце за заходнюю цывілізацыю? Ці станеце за свабоду, праўду і Бога нашых продкаў? Натхнёны падтрымкай папярэдняга прамоўцы, прэм'ер Венгрыі падвёў вынік. Патрыятызм – гэта не злачынства, а годнасць. Аднак у патрыёта Орбана ёсць сур'ёзныя разыходжанні з амерыканскім калегам у паняцці годнасць. Агенцтва Bloomberg апублікавала запіс размовы венгерскага прэм'ер-міністра з Владзімірам Пуціным. Я магу дапамагчы вам любым спосабам. У венгерскіх дзіцячых кнігах ёсць гісторыя, дзе мышка дапамагае льву. У любой справе, дзе магу быць карысны, я да вашых паслуг. Кіраўнік урада Польшчы Дональд Туск пасля гэтай рэплікі звярнуўся ў соцсетках да свайго суайчынніка, прэзідэнта Навроцкага, які таксама ездзіў падтрымліваць Орбана. Прэм'ер-міністр Венгрыі Віктор Орбан заявіў Владзіміру Пуціну, што ён гатовы дапамагчы яму ў любой справе. Ці падтрымліваеце вы таксама Орбана? Орбан, прыміраючы тогу міратворцы, за словам у кішэню не палез. Дарагі Дональд Туск, гэта праўда. Я размаўляў з прэзідэнтам Пуціным пра спыненне вайны і арганізацыю саміту па мірным урэгуляванні паміж ЗША і Расіяй у Будапешце. Што вы зрабілі для міру? Масква таксама не замарудзіла падтрымаць саюзнікаў у гэтай нязручнай сітуацыі. Леў з дзіцячай кнігі, як аказалася, памятае пра аказаныя паслугі. Вот эта информация, которая опубликована в Блумберге, она, собственно, показывает Орбана с весьма прагматичной и эффективной точки зрения. Он действительно очень эффективный политик, эффективный глава государства, который именно защищает интересы своей страны. Не России, не Америки, а именно своей страны, Венгрии. И, собственно, вот этот материал, который опубликован, он это демонстрирует. То есть я бы даже его воспринял как материал в поддержку Орбана. Яшчэ ў пачатку месяца эксперты падкрэслівалі, што электаральныя сімпатыі венграў нязменныя і стабільныя на працягу як мінімум года. Калі Фідэс сапраўды хоча выйграць гэтыя выбары, а мы бачым, што хоча, Віктор Орбан вельмі гэтага хоча, і гэта таксама ў інтарэсах Владзіміра Пуціна, я не бачу, як яны могуць змяніць грамадскія настроі, калі толькі не адбудзецца нешта нечаканае. Нечаканае не прымусіла сабе чакаць. За тыдзень да выбараў былі знойдзены выбуховыя прылады ў некалькіх сотнях метраў ад газаправода, які больш чым напалову забяспечваў Венгрыю газам. Апазіцыя вінаваціла Орбана ў правакацыі, а ён сам чакана хутка прызначыў вінаватых. Бясспрэчна, што тое, з чым мы цяпер сутыкаемся, укладваецца ў шэраг падзей, бо ў украінцаў ёсць магчымасці, і яны гатовыя і здольныя на падобныя дзеянні. Перадвыбарчая правакацыя ці спроба тэракту. У Крамля, як і у афіцыйнага Будапешта, амаль няма сумненняў. До этого, как мы знаем, киевский режим имел прямое отношение к таким актам саботажа против критической энергоструктуры. С большой долей вероятности можно предположить, что и на этот раз какие-то следы вмешательства киевского режима будут обнаружены. Аднак 16гадовае кіраванне дазволіла партыі Фідэс падрыхтаваць стомленым выбаршчыкам сюрпрыз. У прыватнасці дыстанцыйнае галасаванне з-за мяжы і механізм прэміі для пераможцы ў аднамандатных акругах. Раней Фідэс уже атрымліваў 2/3 мандату ў парламенце, не атрымаўшы большасці галасоў. Змененая схема выбарчых акругаў, высокая доля выбаршчыкаў з-за мяжы і прадстаўніцтва меншасцяў – гэта тры фактары, якія дапамагаюць Фідэс кампенсаваць магчымую перавагу цісы. Але калі ціса будзе мець хаця б 5% перавагі па партыйных спісах, можна быць упэўненым, што яна атрымае большасць у парламенце. Орбан, як і Дональд Трамп, не ўмее прымаць паразу. Таму ад яго можна чакаць жорсткіх дзеянняў. Яму ёсць што губляць. Пералом адбыўся ў 2009 годзе, пасля сустрэчы з Пуціным у Санкт-Петербургу. Кароткая размова цалкам змяніла яго пазіцыю. З крытыка Расіі ён стаў яе прыхільнікам. І змест гэтай размовы так і не быў раскрыты. Відавочна адно. Новы тэрмін кіравання партыі Фідэс будзе пастаянным асяродкам карозіі для еўразвяза, у якога, акрамя аднаго магутнага апанента на ўсходзе, з'явіўся яшчэ адзін на амерыканскім кантыненце.
Дарагія сябры, гэта ўсё на сёння ў праграме «Прасвет». Для вас працавалі я, Сергей Пелеса, і ўся каманда нашай праграмы. Бывайце і трымайцеся.